25 сакавіка 1943 эскадрылля «Нармандыя», 12 баявых самалётаў, адправілася на фронт у складзе першай паветранай арміі. У сярэдзіне сакавіка адбылася інспектарская праверка гатоўнасці эскадрыллі. Яе праводзілі кіраўнік ваеннай французскай місіі брыгадны генерал Пеці і прадстаўнік камандуючага ваенна-паветранымі сіламі Чырвонай арміі палкоўнік Левандович. Яны прызналі «Нармандыю» цалкам баяздольнай. 22 сакавіка эскадрылля пераляцела на прыфрантавы аэрадром, што за 25 кіламетраў ад Калугі, дзе базіраваліся бамбардзіроўшчыкі П2, і часова ўвайшла ў склад 204 бамбардзіровачнай авіяцыйнай дывізіі. Пасля азнаямлення з раёнам баявых дзеянняў яна была падпарадкавана 303 Смаленскай знішчальнай дывізіі. У яе складзе далей і ваявала. Ужо раніцай наступнага дня па трывозе, каб перахапіць варожы самалёт, былі падняты лейтэнанты Дзюраны і Дэрвіль. Нямецкаму лётчыку ўдалося тады ўцячы, але яго спроба паглыбіцца ў наш тыл сарвалася. Так пачалася баявая дзейнасць эскадрыллі. Французскія лётчыкі літаральна рваліся ў бой. Яны лічылі дзень страчаным, калі правялі яго без вылетаў. Савецкім камандзірам даводзілася стрымліваць іх запал, паколькі нармандцы яшчэ не ў поўнай меры асвоілі тактыку сучаснага паветранага бою. За час знаходжання на савецка-германскім фронце з 25 сакавіка 43 по 9 мая 45 эскадрылля «Нармандыя», а пасля полк «Нармандыя Нёман», прайшла слаўны баявы шлях ад Курскай дугі да Кёнігсберга. Французскія лётчыкі зрабілі больш за 5200 баявых вылетаў, правялі 869 паветраных баёў, збілі 273, пашкодзілі 50 фашысцкіх самалётаў. Дарэчы, 25 мая 44 авіаполк з чатырох эскадрылляў увайшоў у склад трэцяга беларускага фронту. Савецкія войскі рыхтаваліся да аперацыі па вызваленні Беларусі. Да пачатку баявых дзеянняў французскія лётчыкі ўдзельнічалі ў прыкрыцці лагера беларускіх партызан брыгады дзядзькі Колі, які апынуліся ў фашысцкай блакадзе ад варожых знішчальнікаў і бамбардзіроўшчыкаў у раёне возера Палік. Улетку 44 французскі знішчальны полк у складзе 303 авіядывізіі ўдзельнічаў у вызваленні Беларусі падчас аперацыі «Баграцыён». Ён прыкрываў войскі трэцяга беларускага фронту ад удараў з паветра, удзельнічаў у разгроме авіяцыі войскаў праціўніка на аэрадромах Балбасава, Аршанскі раён, Дакудава, Крупскі раён, пад Талачыном і Барысавам. Толькі 26 чэрвеня 44 французскія лётчыкі здзейснілі 72 баявыя вылеты, знішчылі 8 варожых самалётаў.